Пыталася, ці было лета, ці не было. Не бывала, маці на луку не пускала. Не пускала, ў каморачку замыкала. Маладая, чаму на луку не прыйшла? Не выходзіць, дзеўкам та ночка не завод. Не заводзіць, дзевачкі, мае падружак. Пажалюся, меня дзіцяці маленькая. Маленькая, окружаная ліхенька. Ліхенькая, некаму даць і пакалыхаць. Пакалыхаць і свёкар сядзе на каравай. На караваці не пакалыша майго дзіця. Дзіцяці, хай ён сядзе на кале. Пакалея майго дзіцяці пажалей. Сёння адмысловы дзень у традыцыі. І ў традыцыі, ну, ўжо гэта пазначана як саракі, калі 40 выраяў прылятаюць. І сёння надвор'е такое у нас добрае. Сёння зноў жа моладзь сабралася. Самае важнае для нас зараз — актывізаваць моладзь. Таму што сталае пакаленне, ну, здаецца, дзесьці памятае, што гэта было, дзесьці як было. А моладзь гэта згубіла ўжо. І для іх важна паглядзець, як гэта не сцэнізавана выглядае, не пастановачна, а як гэта было насамрэч. І наша мэта, конечно, мы не можам в ідэале паказаць, як гэта было, але найбольш набліжана да традыцыі, найбольш набліжаныя спевы, таму імкнемся гурты, каб прыязджалі з вёскі таксама, паказалі тое, што ёсць, як яно ў традыцыі, таму што яны выхаваныя. І моладзь пачула і зразумела, што гэта класна. Дзеўкі танцуюць. Усе дзеўкі танцуюць. Адное мае, а адное не мае. Галя, пой, пой, открывай рот. Яе маці змагае, але змушэ расшыше, але змушэ расшыше, а землю криверы. Я тому привіті, Галтоночок привіті. Росте, росте, конопелюшка, тонка, висока. Лелюшки, тонка, висока. А що ж моя конопелюшка? Голубейки спели. Ой, лелюшки, веребейки спели. З-пад кореня конопелюшку, да вода змотнула. Ой, лелюшки, да бура зломала. Ну, мы встречаем весну. У нас старинный обычай. Збирались все время крецы, песни пели, весну гукали. Тогда такие песни длинные, подводные встречали. Мало мы с пацанами, это «Весна, весна, что ты нам принесла?» Девочкам росту, а хлопцам коросту. Девочки идут, песни поют, а хлопцы идут, коросту дерут. Тогда «Весна весела, что принесла нам яєчко дебеле», так пацанами пели. А то збирались крецы, гукали весну, все, кто околоток целый, малые дети, большие, взрослые. Жанчыны, мужчыны? Женщины, мужчины, все збирались, ну, такие уже невесты, женихи, такие взрослые, старые, так мало ходили, такие холостые. Встречали весну, пели, орели все колыхались, збирались, где детям, да и взрослые уже были по 17 годов было, так делали орели, веровки, тогда же только в совхозе веровки были. А да попросят, у кого батька бригадиром, принесут, тогда день колышется. Ховаю чембір на літо. К наліцеку ховаю чембір кушисти. Кушистику пойду в поле саху. Лесахою возьму песню собою. За собою буду полечко я оровать, буду песенку спевать. Цыганка мормошка. Сорочка на длине не вороже. Ворожите, як мне деток прокормить. Прокормите, бережменнику кишеньку. Кишенечко, дай гроші та гроші. 40 саракі, 40 птушачак прылетала, 40 выраяў у гэты дзень. І вобраз птушкі ўвогуле як вястункі вясны, таму што яна была ў выраі, у раі, там, дзе ўсё ідэальна, ўсё прыгожа, ўсё цёплае, ўсё шчасліва. І таму яна прыляцела, прынесла на сваіх крылах вось гэтае шчасце і цеплыню на радзіму, уже вярнуўшы да сябе. І таму вось гэта жаданне птушачак прыгажосці, цеплыні людзі ўжо трансфармуюць нават вобраз выпечаных птушачак і зноў жа вобраз хлеба, які ўвогуле быў у гонары заўжды для чалавека, і суадносіны: яно печанае, яно ўжо гатовае, пачышчанае ў агні. Ну, жа, таму птушкі пакідвалі гушка і ім абавязкова частавалі ўсіх у гэты дзень. Як бы у адну з птушачак хавалі, напрыклад, капеечку: хто з яе знойдзе, той будзе самы шчаслівы ў сям'і. І... Ой-ой-ой, які Полетели птушки. Цікаві речі. Полетели птушки! Тримаємо, тримаємо птушок. Тримаємо птушок. Не разбазариваем добро. Домой. Зима с летом строкала, строкалася. Печыва «Птушкі». Я яго ўчора пекла вместе с моей мамой. Ну, мы вельмі стараліся і хацелі сёння прыгасціць усіх гасцей гэтага свята. А на што ты птушку пекла? Ну, таму што гэта сімвал вясны, птушкі прылятаюць, вясна наступае, і таму што верба цвіце, усё цвіце, і выходзіш раніцай на вуліцу, і птушкі пяюць. Добра, хорошо. Так. Витя, давай. Возьмите, возьмите. Вялікі дзякуй, Танюшка. Отряхивание пыли называется. Ну, витратили так добре. Ой, боже мой. Ой, дайте-ка такую. Я внукам, ой, я внукам, все внуки будут. Ты внукам, ну давай. О Боже, які я ящур! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ящур! Ой, корона! А чья же это корона? Твоя корона. Нават і не ведаю, калі б ты ведала які-нибудь вершык пра каханне, тады б аддаў. А калі не ведаеш, ну, што зрабіць? Падару тады дзяўчыне якой-небудзь. Я вас люблю, любовь еще, быть может. В моей душе угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит. Не хочу печалить вас ничем. Дзякуй. А, Галя, так? Да, Вельмі не, меня Таня. Таня, прыемна, так. І застаўся ў мяне гадзіннік. Я не вельмі знаю беларускую культуру, не вельмі размаўляю добра на беларускай мове. І хацелася найти, ну, вот гэта дзень посвятить беларускай культуры, беларускай мове, паразмаўляць трошкі, пагаварыць з тымі людзьмі, з якімі мне, ну, сапраўды інтарэсна. А мы можам у школе гэта зрабіць. Гэта же не цяжка. Тым больш, што наш кружок «Спадчына» і вельмі гэтым заінтарэсован і вельмі заінтарэсован беларускай культурай. Якія хітрыя, ось трымай сваю рэч. Що, давайте зараз у Стовбунську ще гульню гульнем. Я не знаю, кому цвет подарить, я не знаю, кому цвет подарить. Подарю я цветок, подарю голубой. Красной девице на правое плечо, красной девице на правое плечо. Я из правого, я из правого, я из правого на левое плечо. Поцелую свою девку хорошо. Добра гульня. С цветком я хожу, с голубым я хожу. И я не знаю, кому цвет подарить, я не знаю, кому цвет подарить. Подарю я цветок, подарю голубой. Красной девице на правое плечо, красной девице на правое плечо. Я из правого, я из правого, я из правого на левое плечо. Поцелую свою Милку горячо. Я из правого, я из правого, я из правого на левое плечо. Поцелую свою Милку горячо. Горячо, аж закипело. Дзеткі, хто яшчэ хоча? Бровы добрыя, такія чорныя малюй. Где моя хорошая? Ирка, дай. Рисуй. Вочки, реснички такие хорошие. Чолочка. Во, Ты что? Какая помада? Помада нормально. а чё? Язык сделай. Палім? Палім! А можа не? Все дрэнна гарыць разам з О, хай гарыць яна. Мікола, Калі что-то жару хочаце ёй выкінуць, паддай. што за год у вас накопилось нейкія там О! дрэвы, можете паліць О, у гэтым о, вогнішчы. кака. О, як яна запалала скоро. Ой, скоро вясна прыйдзе. Ой! Огонь.